Начная газета. Ідэальная істота. Быў вечар пятніцы, 10 хвілін да апоўначы. Я ведаў, што менавіта цяпер найноўшае выданне начной газеты праз некалькі імгненняў з'явіцца на вітальным дыванку маіх бацькоў. Але мяне там не было. Пасля мінулага разу я вырашыў, што не буду чытаць наступны артыкул. Што, калі ў ім будзе нешта горшае за голад? Я не мог дазволіць гэтаму стаць рэальным. Я не хацеў больш крыві на сваіх руках. Я сядзеў за хісткім сталом у маім нумары гатэлю. Кожны раз, калі я націскаў клавішу на сваім ноутбуку, стол бразгаў, нахіляючыся да сваёй кароткай ножкі, якую я не мог вызначыць, каб яе падправіць. Але я не быў супраць. Я лічыў хвіліны кожны раз, калі націскаў абнавіць на старонцы пошуку вэб-сайта сярэдняй школы Херекс. У радку пошуку было імя – Стэфані Карсан. Я атрымаў артыкул начной газеты з гульнёй выступ у пятніцу 11 верасня апоўначы. Праз тыдзень, у пятніцу 18 верасня апоўначы, я стаў сведкам самагубства дзяўчыны, якая скокнула з будынку. Я прачытаў артыкул начной газеты пра доктара выдаляльніка ў сераду 16 верасня апоўначы. Праз тыдзень, у сераду 23 верасня апоўначы, я ўпершыню пачуў пра доктара выдаляльніка ў мясцовых навінах. Гэта азначае, што праходзіць адзін тыдзень паміж тым, як я атрымліваю начную газету, і артыкул у ім становіцца праўдай. Калі б я меў рацыю, Стэфані Карсан стала б рэальнай. І вось яна раптам з'явілася на вэб-сайце сярэдняй школы Херекс, як быццам яна заўсёды была туды залічана. Няма паніхіды, ніякіх навін пра ўшанаванне ці памятную дошку ў яе гонар, толькі 1-2 старонкі пра самага адаронага вучня школы. Поўнач. Як толькі я націснуў кнопку абнаўлення, пачуў 3 стукі ў дзверы майго нумара ў гатэлі. Што? Не можа быць. Але было. Я адчыніў дзверы. І там на лапіку бруднага дыванку наўпрост перад маім пакоем ляжаў пачак чорнай паперы, перавязаны чорным шпагатам. Я схапіў поліэтыленавы пакет, у якім былі закускі, набытыя на запраўцы, надзеў гумовыя пальчаткі і схапіў шапцы для грылю. Начная газета боўталася на зубцах шыбцоў. Яе дзіўная статычная электрычнасць усё яшчэ неяк патрэсквала праз гуму і прымушала валасінкі на маіх руках стаяць дыбам. Я апусціў паперу ў пластыкавы пакет і завязаў яго ў тугі вузел. Потым я апусціў гэты пакет у яшчэ 2 пакеты для добрага парадку і выкінуў іх у сметніцу каля лёдагенератара. Да таго часу, як я вярнуўся, жудасны інтэрнэт гатэлю нарэшце загрузіў старонку. 10 вынікаў для Стэфані Карсан. Я схапіўся за бакі хісткага стала. Ці не спазніўся я? Гэта было сёння вечарам? Праз некалькі хвілін я асцярожна адчыніў дзверы нумара. Паверхня бруднага дыванка была пустая. Няма новай начной газеты. Я усміхнуўся. Можа быць, я пазбавіўся ад яе цалкам. Магчыма, усё, што трэба было, не прачытаць, каб пакінуць вас у спакоі. Я адразу падышоў да сметніцы. Пакеты, у якія я загарнуў начную газету, усё яшчэ былі там. Яны не зніклі таямнічным чынам. Я пакінуў іх там і сеў у машыну. Пакуль я дабраўся да патрэбнай часткі горада, ноч стала халоднай і светлай. Вулічныя ліхтары паблісквалі на кожнай паверхні, адбіваючыся ад тысячы ілюстраваных паверхняў і нацэльваючыся на мае вочы. Мігрэнь зноў была ў самым разгары, але я крыху прывык да гэтага стану. Я глынуў яшчэ трохі газіроўкі і прыжмурыў вочы. Мяне чакала доўгая ноч. Я спыніў машыну і адключыў тэлефон ад падстаўкі на прыборнай панэлі. На экране было тое, чым я зусім не ганарыўся. Акаунт Стэфані Карсан у Інстаграм. Мне спатрэбілася менш за гадзіну, каб знайсці яго. Я не буду пісаць гэта тут, але назва яе уліковага запісу была простай камбінацыяй імя і нумара яе валейбольнай формы. Акаунт таксама не быў усталяваны як прыватны.
Невялікая пракрутка прывяла мяне да фатаграфіі Стэфані і яе сяброў перад домам, які можна апісаць толькі як празмерны. Гэта было як мага бліжэй да замка Папялушкі, які ўсё яшчэ быў прымацаваны да тратуара. Я не ведаў дакладнага адрасу, але там была яе фатаграфія перад вулічным знакам з той жа групай сяброў, апранутых у тое ж адзенне, што і раней. Няцяжка было здагадацца, што яны зрабілі фатаграфію перад домам Стэфані, выпадкова захапіўшы вулічны знак за спіной аднаго з іх. Той самы знак быў перада мной цяпер, і ў некалькіх футах ад яго быў сам замак Папялушкі. Наверсе гарэў адзін з ліхтароў. Я абышоў квартал больш за некалькі разоў, спрабуючы сфармуліраваць і выкласці сваю гісторыю дакладна. Я павінен быў папярэдзіць Стэфані пра Марка Бэйлі, пра якога яна ўжо ведала. Але потым яна пыталася ў мяне, адкуль я ведаў, што ён зробіць. І я ўсё яшчэ працаваў над гэтай часткай. Я мог бы паказаць ёй свае паведамленні тут, але пастукаць у дзверы дзяўчыны і сказаць ёй, што я напісаў на Reddit пра яе забойства, ну такое. Не, да раніцы я быў скаваны ў сваіх дзеяннях. У любым выпадку мне не трэба было разбірацца. Мне нават не трэба было распавядаць ёй пра пасты. Я мог проста пастукаць да яе ў дзверы і сказаць, што праязджаў міма і ўбачыў незнаёмага чалавека, які зазіраў у яе вокны. Яна магла падумаць, што я заўважыў Бэйль і, магчыма, выкліча на яго паліцыю. Праблема вырашана. Тады чаму б самому не выклікаць паліцыю? Таму што яны пачалі б задаваць пытанні, але і яна таксама пачне. Я ўздыхнуў. Здавалася б, не было магчымасці зрабіць гэта, не выглядаючы такім жа жахлівым, як сам Марк Бэйль. Я падышоў да ўваходных дзвярэй, затаіў дыханне і пастукаў. Гук здаваўся выбуховым у цемры, але, верагодна, гэта было толькі з-за позняй гадзіны, якая ўзмацняла кожны гук у 100 разоў. Тым не менш, знутры не было ні гуку, ні руху, ні святла. Я пастукаў яшчэ раз, на гэты раз крыху мацней. Праз некалькі секунд нічога не змянілася. У мяне не было варыянтаў. Я сціснуў зубы і ткнуў пальцам у званок. Электронны перазвон, як дыванавая бамбардзіроўка, рэхам пранёсся па хаце, такой жа ціхай, як вуліца. Загарэўся адзін агеньчык, 2. Потым загарэўся ўвесь першы паверх. Я пачуў з-за дзвярэй ціхія скрыпы, быццам нехта ішоў на дыване па палавіцах. Потым зашчапка павярнулася, і дзверы адчыніліся, і нешта стукнула мяне па галаве. «Прачніся, гародніна!» – сказаў дзявочы голас. Я расплюшчыў вочы, затым неадкладна зачыніў іх. Кароткага погляду на свет, які ўдарыў мяне ў вочы, было дастаткова. Ён быў белы і размыты. Нешта халоднае і цвёрдае сутыкнулася з маёй галавой, страляючы феерверкам у мой зрок. Я сказала, прачніся! Я зноў расплюшчыў вочы. На гэты раз свет быў крыху менш размытым. Я міргаў, пакуль чалавек перада мной не стаў сфокусаваным. Там, трымаючы нешта падобнае на металічную скульптуру, знаходзілася Стэфані Карсон. «Добра», – прама сказала яна. «Я баялася, што ударыла цябе занадта моцна. Такім чынам, ці не хочаш распавесці мне, чаму ты шпацырыў вакол майго дома апошнія 1,5 гадзіны?» «Марк Бэйлі», – сказаў я хрыплым голасам, ледзь большым за шэпт. У роце быў металічны прысмак, які, здавалася, пераходзіў у лёгкія. Боже, можа, яна ўсё ж такі ударыла мяне занадта моцна? «О, цудоўна, у майго сталкера ёсць сябар». «Не, не сябар. Ён заб'е цябе. Сёння вечарам», – вымовіў я крыху больш выразна. Я быў бы задаволены сабой, але прыкладна ў той жа час я заўважыў, што не адчуваю рук. Адзін погляд уніз, і я зразумеў, чаму. Мае запясці былі прывязаны да падлакотнікаў крэсла дзікай колькасцю клейкай стужкі. Божухна, колькі рулонаў яна выкарыстала для кожнай рукі. Потым Стэфані сказала тое, што прымусіла мяне забыць пра мае рукі, якія ўжо сталі фіялетавымі. Я ведаю. «Што?» – спытаў я, і голас мой прагучаў аддалённа і павольна, нібы са зламанага дынаміка ў другім канцы пакоя. Ён пераследаваў мяне даўно.
Ён уварваўся на мінулым тыдні, і я атрымала на яго пастанову аб ненабліжэнні. Я магу сказаць, што ён далёкі ад таго, каб зразумець гэта. Ён таксама блізкі да таго, каб я выбіла з яго ўсё гаўно. Гэта будзе жорстка. У любым выпадку я мяркую, што калі нехта і зробіць гэта, то гэта можа быць ён. Я ўспомніў тое, што Марк Бейлі сказаў у артыкуле. Тое, што, як мне падалося, было толькі блуканнем асуджанага забойцы. Стэфані вызвалілася і стаяла побач з кухоннымі нажамі замест таго, каб уцячы, быццам запрашаючы Бейлі скарыстацца імі ў яе бок. Я адкашляўся. Вы яго не спыніце, вы не хочаце? Стэфані закаціла вочы, быццам я яе раздражняў. Ну, чаму быццам? Я яе раздражняў. Я ўсё роўна вярнуся. Ну, не я, але гэта не мае асабістага значэння. Гэта можа прымусіць маіх бацькоў двойчы азірнуцца на мяне, гэтую версію мяне. Цяпер нам проста нужна прыдумаць, што з табой рабіць. Калі мае бацькі вярнуцца, яны пазбавяцца ад цябе і сунуць у бочку з кіслатой. Што? Як? Няўжо? Гэта тыя, каго я называю фальшывымі бацькамі, якія і жывуць тут. То бок не мае бацькі, разумееш? Мы ўсе копіі, бяздумныя версіі, несапраўдныя людзі. Ці павінна я табе гэта ўсё тлумачыць? Слухай, калі я цябе адпушчу, ты сыдзеш ціха? Як наконт Марка? Да чорта Марка Бейлі! Якое гэта наогул мае значэнне? Ты думаеш, што я першая з нас, хто памёр? Першая, хто захацеў спакою? Я не меў. Гэта было апошняе, чаго я чакаў ад яе. Я не адчуваю сваіх рук, сказаў я нарэшце. Стэфані кіўнула. Яна схапіла нажніцы са стала побач, і тады я ўпершыню падумаў азірнуцца. Сцены былі белыя, медыцынскія. Вакол нас стаялі сталы, застаўленыя лабараторным абсталяваннем. Гэта было падобна на даследчую лабараторыю высокага класа. Такое месца магло быць адказным за стварэнне смяротнага віруса або ўваскрашэння дыназаўраў, або стварэнне некалькіх версій адной дзяўчыны-падлетка. Стэфані перарэзала стужкі вакол маіх запясцяў. Я зморшыўся, бо кроў, якая хлынула праз мае анямелыя запясці, была падобная да кіслаты. Ты не можаш дазволіць Бейлі забіць цябе, сказаў я павольна ўстаючы. Хто ты ввогуле такі, настаўнік з Росліна? Вы не ездзілі ў Рослін, спытаў я. Не, гэта былі Моніка і Наталі. Глупства з іх боку адпраўляць нас дваіх у адну школу, праўда? Не дзіўна, што Бейлі страціў розум. Дык вы не той самы чалавек? Ага, ці не зашмат пытанняў за такі кароткі тэрмін? Ты мне нават не адказаў на мае. Я назваў ёй сваё імя, а потым пачаў тлумачыць усё, што мог пра начную газету, свае пошукі ў інтэрнэце і публікацыі на Рэддзіце. Я дазволіў ёй прачытаць іх на сваім тэлефоне. Менавіта тады я ўбачыў гэта, той дзіўны інтэлект, пра які згадваў Бейлі. Яе твар ажыў, і я амаль бачыў, як у яе галаве круцяцца мільёны звышскладаных механізмаў. Чарвяточына магла б растлумачыць гэта, нарэшце сказала яна і паківала галавой. Забудь пра гэта. Сімуляцыя рэальнасці, чарвяточына была дрэннай ідэяй, толькі... Ты сказаў, што атрымаў газету сёння ноччу, так? І што, яна ўсё яшчэ ў сметніку? Так, сказаў я даганяючы. Дазволь мне зірнуць на гэта. Я не... Думаеш, што гэта добрая ідэя? Ніхто іншы не дакранаўся да чортавай газеты, не дыхаў яе дымам і не спрабаваў яе спаліць, сказала Стэфані. Так, я думаю, вы маеце рацыю. Мы пераходзілі з аднаго пакою ў склепе ў другі, і я ўбачыў паліцы, запоўненыя акультнымі кнігамі, пра які згадваў Марк Бейлі. Гэта ўсё маіх бацькоў, сказала Стэфані. Нічога не выключана, праўда? Я паціснуў плячыма, не ведаючы, пра што яна гаворыць. Потым я праверыў свой тэлефон, і мае сэрца спынілася. 4 раніцы. Марк Бейлі павінен быў з'явіцца ў бліжэйшы час. Стэфані, здавалася, гэта не заўважыла. Яна рухалася так хутка, што была практычна размытай плямай. Пакуль я дабраўся да падножа лесвіцы, яна ўжо была на кухні. Гэта адбылося раптоўна. Я толькі пачуў мужчынскі голас, голас Марка Бейлі. «Кім ты працуеш?» – спытаў ён.
Ты, Моніка. Аднак, як толькі ён пачаў гаварыць, голас Бэйлі абарваўся. Я кінуўся наверх па лесвіцы і праскочыў на кухню. Там, на кафельнай падлозе, ляжаў у лужы ўласнай крыві Марк Бэйлі. У яго была разрэзана шыя. Стэфані кінула акрываўлены нож у ракавіну. «Не хвалюйся», — сказала яна. «Мае бацькі паклапоцяцца пра гэта. Дзе ты прапаркаваў машыну?» Ужо амаль світала, калі мы стаялі перад сметніцай. Я выцягнуў пластыкавыя пакеты і павольна разрэзаў іх нажніцамі з лабараторыі. Твар Стэфані зазяў, як толькі яна ўбачыла, як раскочваецца чорны пачак. Перш чым я паспеў яе спыніць, яна сарвала шпагат і разгарнула паперу. Потым нахмурылася. Яна павярнула паперу да мяне. «Ты можаш прачытаць гэта?» — спытала яна. Я кіўнуў. «Я нічога не бачу. Проста чорная папера. Няма слоў, напісаных белым чарнілам. Б'юся аб заклад. Тыя, хто з'яўляецца ў артыкулах, не могуць іх прачытаць, таму што я не сапраўдная. Напэўна, газета стварыла мяне, як ты і думаў». Яна сапраўды усміхалася, калі гаварыла гэта. «Вас гэта не турбуе?» «Не, ты жартуеш? Я ў захапленні. Я больш хацела б, каб мяне стварыла таямнічая газета, чым мае так званыя паехаўшыя бацькі». «Прачытай мне змест», — загадала яна. Некаторыя словы ўжо сціраліся, але я ўсё роўна прачытаў ёй артыкул. Вось што там было сказана. Ідэальная істота? Эксперты называюць такі феномен лёгка тлумачальным. Прайшло ўсяго 2 дні, а жыхары невялікага мястэчка ў паўночнай частцы штата Нью-Йорк ужо прызвычаіліся. У небе з'явілася падобная на чалавека дзіўная фігура, якая не знікае. З'ява пачалася пасля світання. Хмары абыходзяць гэтую істоту. «Гэта не проста форма», — кажа пажыццёвы жыхар мястэчка. «Там святло. Як бы не сцямнела, там нешта свеціць, як маленькая сонейка». Здань, вядома, дзіўная. Гэта маленькая фігура, якая выглядае як чалавек у небе. У ім ёсць усе чаканыя часткі. Галава, 2 рукі ў камплекце з далонямі і 2 нагі. Плюс рукі і ногі накіраваны пад вуглом так, што яны маюць форму X. «Падобна на чалавека да Вінчы», — сказала адна жанчына. «Многія людзі параўноўваюць аб'ект у форме чалавека са знакамітым вітрувіянскім чалавекам. Калі б гэта быў аб'ект якой іншай формы, ён бы не зрабіў такога ўплыву на жыхароў. Сапраўды, у ім ёсць дзіўнае свячэнне, быццам яно адлюстроўвае сонечнае святло такім чынам, што ўсё чалавечае аблічча асвятляецца адначасова. Калі сонца заходзіць, свячэнне застаецца і зяе, як вялікая зорка, якая ніколі не хаваецца за любымі аблокамі. Надышла эпоха, калі ў кожнага ў кішэні ёсць смартфон ці іншы гаджет, які выконвае ролю дарагой камеры. Дык чаму вы не чулі пра гэта раней? Адказ просты. Істота занадта далёка. Зараз гэтая здань памерам з пазногаць, растлумачыў адзін з жыхароў. Проста паднясіце мізінец да неба і ўявіце, што там плыве нешта размерам з пазногаць. Гэта зусім невялікі памер. Эксперт па фатаграфіі растлумачыў, што большасць камер тэлефонаў не вельмі добрая для здымак чагосьці такога маленькага на адлегласці, асабліва на фоне яркага неба. У выніку большасць здымкаў, якія трапілі ў сацыяльныя сеткі, дэманструюць расплывістую пляму на фоне яркага неба. Ноччу вынікі яшчэ горшыя, у лепшым выпадку фіксуецца круг святла, у горшым проста нейкая пляма на фоне неба. Метэаролагі, астраномы і аматары паветраных з'яў сапраўды палічылі гэтае стварэнне выкрутам святла. «Я думаю, што гэта паветраны змей», — сказаў мясцовы жыхар, які валодае элітным тэлескопам. «Нейкі паветраны змей у форме чалавека, якога нехта выпусціў, магчыма, каб пажартаваць». Метэаролаг заявіў, што гэта лёгка растлумачыць. Гэта можа быць любая колькасць рэчаў ад дронаў да самаробных паветраных шароў ці паветраных цмокаў. Але гэта не з'яўляецца чымсьці звышнатуральным, гэта дакладна не метэор і дакладна не прыкмета канца часоў. Такім чынам, як гэтая здань стала вядома як ідэальная істота. Мясцовая інфармацыйная станцыя брала інтэрв'ю ў групы назіральнікаў, калі да іх падышоў незнаёмы чалавек. У ім, напэўна, адчувалася нешта непрыемнае, заявіў ветэран-рэпарцёр, якога не хвалююць дзівакі.
Ён проста падышоў да камеры, калі мы апытвалі іншага відавочцу, і сказаў, што ён зрабіў гэта, і што гэта ідэальная істота. Дзівак, фрык. Мы атрымлівалі занадта шмат паведамленняў ад дзівакоў, каб іх улічваць. Але гэта прыжылося. У асноўным таму, што людзі пачалі здзеквацца з таго мінака. Дзіўная паветраная з'ява, вядомая як ідэальная істота, да гэтага часу не знікла з неба і нават не збіраецца. Яна на самой справе стала нават крыху больш. Яна як бы набліжаецца, сказаў іншы жыхар. Павольна апускаецца, нібы лунае. Некаторыя жыхары ўзялі на сябе абавязак навукова вывучыць гэты устойлівы тэмп зніжэння. Калі істота будзе працягваць падаць з цяперашняй хуткасцю, то прызямліцца прыкладна праз тыдзень, кажа маладая дзяўчына, якая выглядае так жа сур'ёзна, як супрацоўнік НАСА. Яна не спусціцца тут, яна канчаткова прызямліцца праз наступны горад. Нам проста трэба пачакаць і паглядзець, ці мае рацыю гэты назіральнік-аматар. Калі я скончыў чытаць, Стэфані зноў усміхнулася. «Што гэта значыць?» – спытаў я, ужо прызвычаіўшыся спадзявацца на яе вышэйшы інтэлект. «Нічога асаблівага. Проста нам трэба запісацца да доктара», – сказала яна.